Ва ўсходняй канферэнцыі ўжо фактычна вызначыліся ўсе ўдзельнікі сёлетняга постсезоння. На захадзе ж усё нашмат больш шчыльна, а таму складана і непрадказальна. Шаноўнае спадарства, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Да пачатку самай цікавай часткі сезону NBA засталося літаральна пару тыдняў. А чым жа адзначылася на шляху да плэй-оф лігі другая палова сакавіка, вы даведаецеся з гэтага выпуску праекту пра баскетбол па-беларуску. Ну што, пагналі! Ва ўсходняй канферэнцыі ўжо фактычна вызначыліся ўсе ўдзельнікі сёлетняга постсезоння. Лідары канферэнцыі Кліўленд і Бостон гарантавалі сабе месца непасрэдна ў плэй-оф, а Нью-Йорк, Індыяна, Мілуокі і, увага, Дэтройт таксама дакладна паўдзельнічаюць у матчах на вылет. Што праўда, як мінімум 3 апошнія яшчэ маюць тэарэтычныя шанцы апусціцца ў зону плэй-ін, але я ў гэта не асабліва веру. Таксама вядома, што ў сярэдзіне красавіка ўжо дакладна адправяцца ў адпачынак Шарлот і Вашынгтон. Усе астатнія каманды сезону яшчэ маюць тэарэтычныя шанцы як на поспех, так і на няўдачу на шляху да постсезоння. Але буду шчырым. На мой погляд, тая карціна ўдзельнікаў і плэй-оф, і плэй-ін у гэтай канферэнцыі, якая склалася ўжо на 26 сакавіка, прынцыпова не зменіцца. І працягваючы тэму ўсходняй канферэнцыі. Яе лідары Кліўленд Кавальерс у другой палове сакавіка адзначыліся адразу двойчы. І са знакам плюс, і са знакам мінус. Так, у ноч на 15 сакавіка, здабыўшы перамогу ў матчы супраць Мемфісу, Кэўс усталявалі новы клубны рэкорд, давёўшы сваю ідэальную беспаразную серыю да 16 матчаў. Але пасля гэтага клуб Загаю, верагодна, вырашыў трошкі адпачыць. І прайграў 4 матчы запар, тым самым усталяваўшы найдаўжэйшую для сябе серыю без перамог у гэтым сезоне. Што праўда, становішчу Кліўленда гэта ніяк не пагражае. Бо гэтая каманда ўжо гарантавала сабе не проста ўдзел у плэй-оф, а выхад туды з першага месца ў канферэнцыі. Вось вам і сапраўднае ўвасабленне прымаўкі: скончыў работу, гуляю ахвоту. На захадзе ж усё нашмат больш шчыльна, а таму складана і непрадказальна. Калі ва ўсходняй канферэнцыі лічы ўсе будучыя ўдзельнікі плэй-ін у гэтым сезоне будуць мець адмоўны баланс перамог-паразаў, то ў заходняй з такім вынікам можна хіба з цяжкасцю заскочыць літаральна ў апошні выратавальны вагон. Большасць каманд да гэтае пары наступаюць адно аднаму на пяткі, а гэта значыць, што апусціцца з топ-3 да плэй-ін, як, у прынцыпе, і падняцца з анты-топ-3 туды ж. Цалкам сабе выканальная задача. Але ёсць і на гэтым дзікім захадзе клубы, якія ўжо могуць сабе дазволіць цалкам расслабіцца. Гэта відавочна гарантаваўшая сабе першае месца ў канферэнцыі Аклахома на чале з, верагодна, MVP сёлетняй рэгуляркі Шэем Гілджас-Александарам. А таксама Нью-Орлеан і Юта, якія свае хваляванні наконт месца ў постсезонні ўжо прамянялі на хваляванне наконт месца на драфце. А таксама ў другой палове сакавіка.
Абаронца Celtics Пейтон Прычард у ноч на 16 сакавіка выканаў свой 219 дакладны трохачковы кідок гэтым сезоне. І тым самым зрабіўся найлепшым баскетбалістам па колькасці дакладных трошак за адзін сезон, выкананых запасным гульцом. Ветэран пакуль яшчэ Фініксу Кевін Дюрэнт у ноч на 22 сакавіка накідаў у кошык Кліўленду 42 ачкі і зрабіўся ўсяго другім гульцом у гісторыі NBA пасля Леброна, які набіраў 40 і больш ачкоў супраць кожнага клуба лігі. У ноч на 16 сакавіка Мемфіс Грызліс вывелі з гульнявога звароту 9-й нумар, пад якім клуб на працягу паловы сваёй кар'еры прадстаўляў Тоні Ален. За 7 сезонаў у складзе Грызліс Ален 6 разоў абіраўся ў зборныя найлепшых абаронцаў лігі. А таксама ў 2013 годзе дапамог Мемфісу упершыню ў гісторыі каманды дайсці да фінала заходняй канферэнцыі, за што і быў ушанаваны. Вось такой была другая палова баскетбольнага сакавіка. А чым для вас стаў адметны канец першага вясновага месяца ў NBA? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэта відэа рэпостам. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!